Язэп, прашу, сыдзі. Таня, возьми. Мяне ледзьве на мяжы не падстрэлілі. Я ж праз балота кантрабандай перацягнуў. Язэп, я не магу. Я замужняя, я дзіцё ўжо маю. Не мучай ты ні мяне, ні сябе. Гэта ты мяне мучаеш. Мне ў лагеры, ў ціпосным бараку так цяжка не было, як бачыць цябе з гэтым. Ты нешчаслівая, я адчуваю. Ведаю, зараз не час. Хутка вайна. Усё ёй прапахла. Балота, заставы, хлеб. Але калі я застануся жывы, я буду з табой, клянуся. Ніхто і нішто мне не перашкодзіць. Ні людзі, ні сам чорт. Як выглядалі нашыя продкі, што яны насілі і якім чынам гэта было зроблена, як гісторыя ўплывала на моду, а мода на гісторыю. У эфіры праграма «Нітка зорка». Мяне завуць Кацярына Ваданосава, я ўмею шыць, вышываць і з радасцю падзялюся з вамі сваімі ведамі пра густы і эстэтычныя перавагі папярэдніх пакаленняў. І сёння я раскажу вельмі асабістую гісторыю пра дзяўчыну, у якой было 13 братоў і сясцёр, якая перажыла 2 вайны, але не страціла прагу да прыгажосці і ўмела ствараць яе сваімі рукамі. Я раскажу гісторыю пра самы вытанчаны беларускі строй, пра ўласную повязь з ім і пра сваю родную бабулю Таццяну. Мая гісторыя пачынаецца з кавалку тканіны. Ён невялікі, менш за паўметра, у яго абарваныя краі, ён напаўпразрысты, таму што вельмі выцерты. Калі я была маленькая, я вельмі любіла перабіраць гузікі ў шкляным слоіку, лапікі тканін у плеценым кошыку. І вось сярод гэтых кавалачкаў тканін я ўбачыла белы, не рознакаляровы, не падобны на астатнія. Калі я запыталася ў сваёй матулі, адкуль ён, яна распавяла, што гэта ўсё, што засталося ад блузкі маёй бабулі Таццяны Мікалаеўны Клімовіч у дзявоцтве Дубоўскай, якая была народжаная ў вёсцы Чэрнікаўшчына падчас Першай сусветнай вайны. Прайшло шмат гадоў, ужо няма ні маіх бабуль, ні дзядуль, ні таты, але спадчына, якая засталася ад іх, ад бабулі Таццяны і ад іншай Марыі Таісіі, яна заўсёды са мной, і яна заўсёды мяне натхняла. І ўжо потым, перажыўшы эміграцыю, пабываўшы ў 3 краінах і нават пабачыўшы вайну, я папрасіла, каб мне з Беларусі прывезлі не ўпрыгожванні, не нейкія каштоўныя рэчы, не цёплае адзенне, а вось гэты маленькі лапік. Я хацела аднавіць строй, які бы пасаваў маёй бабулі, у якім яна магла б хадзіць, калі б не голад, не вайна, нястача, рэпрэсіі. Мне здавалася, што такім чынам я аднаўляю нейкую справядлівасць. Аналізуючы кавалак бабулінай блузкі з пункту гледжання гісторыі моды, я прыйшла да высновы, што зроблены ён быў хутчэй за ўсё ў 30-е гады 20-го стагоддзя, а перароблены трошкі пазней, калі зона каўнеру цалкам знасілася. І гэта адпавядае гісторыі самой бабулі Тані. Яна нарадзілася ў 1914 годзе, з самага ранняга ўзросту цяжка працавала. Напрыклад, у 5 гадоў яна няньчыла багатых, тады казалі панскіх, дзяцей, а таксама з ранняга ўзросту вышывала, абшывала ўсю сям'ю і нават рабіла на замову бялізну, вышытую рышэлье і гладдзю. Дарэчы, на гэтай блузцы вы таксама можете ўбачыць вышыўку рышэлье, гладдзю і строчкамі-выразамі. Арыгінальны каўнер не захаваўся, але на ўсіх сваіх ранніх фотаздымках бабуля Таня ўвасоблена ў сукенцы, аздобленай карункавым каўнерыкам, вязаным шыдэлкам. І я палічыла магчымым уключыць яго ў сваю рэканструкцыю. Станіна, крой і нават памер вышыўкі цалкам адпавядаюць арыгіналу. Хіба толькі батыст я замяніла на тонкі выкшталцоны лён. Калісьці, калі я вучылася ў школе, нам на уроку беларускай літаратуры задалі напісаць свой радавод.
На жаль, на той момант амаль усе мае старэйшыя сваякі ўжо адышлі, таму крыніц інфармацыі было вельмі мала. Напрыклад, свой радавод з боку бацькі, дзе былі скрозь шляхты і мяшчане, прасачыць далёка не ўдалося. Але радавод па матчынай лініі з цягам часу атрымалася часткова аднавіць ажно да 1760 году, яшчэ да падзелу ў Рэчы Паспалітай. Але зараз гаворка пойдзе пра бабулю Таню і яе блізкіх. Яе бацька, Мікалай Дубоўскі, нарадзіўся ў 1879 годзе, а маці Анастасія Бязмен у 1882. Бацька служыў лесніком у пана, а маці працавала ў панскім доме, прыбірала пакоі, а таксама вяла сваю гаспадарку і гадавала дзяцей. А дзяцей было шмат, ажно 14. Бабуля Таня узгадывала, што маці, знясіленая цяжарнасцямі і родамі, пастаянна хварэла, і калі завіхалася ля печы, старалася ставіць побач са сваімі нагамі гарачы чыгунок ці цагліну, каб хоць трошкі праграваць жаночыя вантробы. Таня была адной з двайнятак. Яна і яе сястра Галя былі па ліку 5-й і 6-й сярод братоў і сясцёр, самымі старэйшымі дзяўчынкамі. У 5-гадовым узросце Таню аддалі служыць, гадаваць чужых багатых дзяцей. Плацілі за гэта бацькам зернем. Па сутнасці гэта было рабства, але доўжылася яно нядоўга, каля года, бо калі Тані было 6 гадоў, яна захварэла. Хутчэй за ўсё, гэта было рожастае запаленне на руцэ, і руку нават хацелі адняць. Потым, ужо ў старасці, мая бабуля ўзгадывала, што маці над яе ложкам плакала і лямантавала: «Дачушка, калі руку табе адрэжуць, хто ж будзе братам кашулі шыць?» Хваробу тады перамаглі. На ўсё жыццё рука засталася напаўвысахлай, але нават з такой рукой мая бабуля абшывала ўсю сям'ю, рабіла на замову выкшталцоныя абрусы, вышуканую вышыўку. Увогуле, жыццё маёй бабулі нельга назваць шчаслівым. У вайну ад голаду памерла яе старэйшая дачка ў лесе, дзе яны хаваліся ад немцаў. Муж з вайны не вярнуўся. Ён не загінуў, ён проста сышоў да іншай жанчыны, такое тады здаралася. Але быў хлопец, які кахаў маю бабулю Таню. Ён прайшоў сталінскія лагеры, ледзьве не памёр у тыфозным бараку, у вайну быў паранены, але пасля перамогі яны ажаніліся і нарадзіліся яшчэ дачушка і сынок. Іх жыццё таксама было даволі нелёгкім. Мая маці ўспамінала, што яна хадзіла ў малодшую школу ў 2 розных боціках, карычневым і чорным, бо не было цэлай пары. Але праз усё жыццё мая бабуля Тацяна пранесла гэтую любоў да прыгожага. Ужо пасля таго, як яна сышла, я адшукала яе рэчы, блузкі, кофтачкі, абрусы. Нават гэты абрус я знайшла ў недаробленым стане. Ён быў звязаны напалову, але разам з ім ляжалі ніткі. І я давязала яго, і цяпер нават не магу зразумець, дзе заканчваецца бабуліна праца і пачынаецца мая. І строй, які я зрабіла, гэта даніна пашаны маёй бабулі Тацяне. Я хацела уявіць яе такой, якой яна магла бы быць, калі б не вайна, голад, нястача. Я хацела уявіць яе прыгожай, урачыстай, шчаслівай. Гэта строй для Тацяны і строй для мяне, бо ў маіх жылах цячэ яе кроў. Мая бабуля і яе продкі паходзілі з вёсак, якія ляжаць у межах умоўнага трохкутніка маладзечна-койданага Мінск. Адпаведна, строй, які яна насіла, умоўна можна назваць вілейскім, альбо маладзечанскім, альбо агульна па-нямонскім. Яны ўсе роднасныя паміж сабою. Тут няма тысячагадовых архаічных прынцыпаў крою, затое шмат крамных тканінаў і яскравых колераў. Туркусовы, смарагдавы, брунатны, ружовы, сіні, охра, гарсэцікі, ладна скроеныя па фігуры, а на галаве красуецца каптур з вушкамі, візітовая картка па-нямонскага строю. Але ёсць элементы, якія ў мяне яшчэ не зусім гатовыя і не адшытыя. Таму запрашаю вас у майстэрню. Часам я ў душы усміхаюся, калі чую разважанні кшталту «Усе беларускія строі» – гэта глыбокая архаіка, якая прыйшла да нас ледзьве не з язычніцкіх часоў. Але насамрэч большая частка беларускіх традыцыйных комплексаў, якія мы і называем для лаканічнасці строі, гэта прадукт канца 19-го, пачатку 20-го стагоддзя. Менавіта ў той час фармаваліся лакальныя асаблівасці, характэрныя тэхнікі аздаблення, дэкаратыўна-канструктыўныя рашэнні. Таму, напрыклад, у строі, пра які у нас зараз ідзе гаворка, так шмат рашэнняў характэрных для еўрапейскай гарадской моды. І таму блузкай можна замяніць, здавалася б, стоп традыцыйнай моды, паліковую кашулю.
Больш за тое, калі кашуля з палікамі служыла і нацельнай бялізнай, і верхняй плечавой вопраткай, напрыклад, падчас жніва ў некаторых рэгіёнах жанчыны працавалі ў полі ў адных кашулях, то тонкая кужэльная блузка патрабуе ніжняй бялізны, чэхліка, які ў больш познія часы атрымаў назву камбінацыя, а на пачатку 20-го стагоддзя шмат дзе называўся галька. Менавіта яе не хапала ў маім строі, і я зараз спрабую выправіць гэтую хібу. Тым больш, узгадаем расповед пра бабулю, яна таксама шыла бялізну на замову. Кола замыкаецца. А вы ведаеце, што ў маіх руках? Гэта плецены збаночак цэбарчык, які зроблены з саломы. Я сама калісьці пляла такія цэбарчыкі, зробленыя з саломы і сасновага кораню, нарыхтоўваючы для гэтага спецыяльныя матэрыялы. А калі вы хочаце паглядзець такую калекцыю ці спрычыніцца да іншых прадметаў калекцыі, напрыклад, паглядзець хаты 19-го стагоддзя, якія навукоўцы разабралі па адным толькі бярвенчыку і потым сабралі нанова, то я запрашаю вас у музей традыцыйнай культуры ў Васількове. Тут вы зможете напоўніцца, акунуцца ў жыццё нашых продкаў. Мне вельмі пашанцавала, што дзякуючы бабулі Тані у мяне ёсць мажлівасць рэканструяваць не толькі гальку, кашулю, гарсет, але і верхнюю вопратку. А значыць, на восеньскіх ці вясновых імпрэзах я змагу не мерзнуць. У халоднае надвор'е сялянкі з-пад Валожына, Маладзечна, Наваградка насілі цёплыя кофты. Моя бабуля казала копты, з воўны, сукна, аксаміту, сціплыя і стрыманыя, але аздобленыя аплікацыяй са скуры ці стужак. Крояцца яны проста, спінку могуць мець і прамую, і падразную, рукавы доўгія, якія не замінаюць рухам. Менавіта ў падобнага кшталту адзенні яскрава прасочваецца ўплыў гарадской моды. Моя бабуля шыла і насіла падобныя копты ледзьве не да самай смерці. Я яшчэ памятаю яе ў іх. Яны апраналіся на блузку і безрукаўку, а пад блузкай хавалася галька ці ліфік, самаробны станік з бавоўны. Калі гарсет часта шылі адзін раз на ўсё жыццё, то кофты, ці як іх яшчэ называлі, жакеткі, курткі, сачкі, адзенне, хаця і прыгожае, але утылітарнае, каб было цёплае і утульна. Часам, калі я шыю ці вышываю, то акурат адчуваю гэты спакой, утульнасць, запаволенасць часу, быццам усё благое адыходзіць і ніколі не вернецца. Можа быць, так жа адчувала і моя бабуля Тацяна, забыцца на ўсе беды, нястачу, пакуты і проста глядзець, як у пальцах танчыць іголка ці шыдэлак, як з дзесятка маленькіх лапікаў сшываецца кашуля, і спадзявацца, што тваю справу адшукаюць і ацэняць дзеці ды ўнукі, і між вамі працягнецца нітка, над якой не маюць улады ні час, ні прастора, ні смерць. Листопада 1939 года третья позачерговая сессия Верховного Совета БССР постановила принять Заходнюю Беларусь у склад Белорусской Советской Социалистической Республики и объединять тем самым белорусский народ в единой белорусской державе. Так само принят закон БССР о принятии Заходней Беларуси у склад Белорусской Советской Социалистической Республики. Подписали старшиня Президиума Верховного Совета БССР Нечипор Наталевич и секретарь Панков. Таня! Тетяна! Чуєш?
Мяжы больш няма! Дадзём панам выспятку! Хутка вайна.